Кніга лічбаў, раздзел 35. Таксама наступнае сказаў Господ Маісею на раўнінах Мааба, каля Ярдану насупраць Ерыхона. Загадай сынам Ізраіля, каб далі левітам у іх уласнасць гарады, у якіх яны б жылі, і палі вакол гарадоў. Каб самі яны ў гарадах жылі, а палі каб былі для статкаў, і для маёмасці, і для ўсёй іх жывёлы. Гэтая прастора хай цягнецца ад муроў гарадскіх звонку на 1000 локцяў вакол. Адмерайце за горадам 2000 локцяў з боку ўсходняга, 2000 локцяў з боку паўднёвага, 2000 локцяў з боку заходняга і 2000 локцяў з боку паўночнага, каб гарады былі пасярэдзіне, а палі вакол тых гарадоў звонку. А саміх гарадоў, якія аддасце левітам, хай будуць 6 гарадоў, вылучаныя на дапамогу уцекачам, каб бег у іх той, хто па няведанні праліў кроў. І апрача гэтых гарадоў дасце яшчэ 42 гарады. Гэта значыць, разам з іх палямі будзе 48 гарадоў. Пры выбары гарадоў, якія аддасце з уласнасці сыноў Ізраіля, так будзеце вырашаць. Ад большага пакалення большую іх колькасць, ад меншага меншую. Кожнае пакаленне павінна аддаць левітам колькасць гарадоў адпаведна памеру сваёй уласнасці. Далей сказаў Господ Маісею: «Аб'яві сынам Ізраіля і скажы ім: калі паройдзеце праз Ярдан у зямлю Ханаан, выберыце сабе гарады, што маюць быць дапамогай уцекачам, якія не хочучы пралілі кроў. Хай гэтыя гарады будуць вам абаронай ад мсціўцаў, і хай забойца захавае жыццё, пакуль не стане перад судом супольнасці. Саміх жа 6 гарадоў, якія будуць вылучаны дзеля дапамогі уцекачам, 3 хай будуць за Ярданам і 3 у зямлі Ханаан, як гарады прыбежышча, як для сыноў Ізраіля, так і для чужаземцаў або падарожнікаў, каб у гэтыя 6 гарадоў уцякалі тыя, што ненаўмысна пралілі кроў. Калі ж хто ўдарыў каго жалезам, што той памрэ, тады той, хто ўдарыў, забойца, і сам павінен памерці. Калі хто каго каменем ударыў, якім можна забіць, і ўдараны памер, падобна хай будзе пакараны. Калі хто каго паленам так ударыў, што той памер, ён забойца, і сам ён хай будзе пакараны смерцю. Мсціўца за кроў хай заб'е забойцу. Адразу ж, як зловіць яго, можа яго забіць. Калі хто з нянавісці напаў на чалавека або кінуў у яго штось наўмысна, так, што той памер, або калі хто у злосці ударыў кулаком так, што той памер, тады той, хто ударыў, забойца, і мсціўца за кроў можа яго забіць, адразу ж, як сустрэне. Калі ж хто выпадкова без нянавісці ударыў каго або кінуў у яго чым-небудзь ненаўмысна, або не бачачы яго кінуў у яго каменем, які можа забіць, і ударыў яго так, што ён памер, але забойца не быў яго ворагам і не жадаў яму ліха, то грамада павінна рассудзіць забойцу і мсціўцу за кроў на гэтай аснове. І грамада павінна выратаваць забойцу ад рук мсціўцы за кроў і павінна вярнуць яго ў горад, прыбежышча яго, куды ён уцёк, каб ён там жыў да смерці першасвятара, які памазаны святым алеем. Калі ж забойца выйдзе па-за межы горада-прыбежышча, у які ён уцёк, і калі мсціўца за кроў сустрэне яго па-за межамі горада-прыбежышча і заб'е, тады мсціўца за кроў не вінаваты, што забіў забойцу. Бо да смерці першасвятара павінен забойца прыбываць у горадзе прыбежышча свайго. Па смерці ж першасвятара можа ён вярнуцца да сваёй спадчыны. Хай гэта будзе вам законам ва ўсе пакаленні вашы і ва ўсіх месцах пражывання вашага. Забойцу на падставе слоў сведкаў
караюць смерцю. На падставе сведчання аднаго чалавека ніхто на смерць не можа быць асуджаны. Нельга прымаць выкуп за душу забойцы, які варты смерці, павінен ён быць пакараны смерцю. Не бярыце выкуп, каб уцёк ён у горад-прыбежышча свайго, а не каб ён вярнуўся і жыў у сваёй зямлі перш, чым памрэ першасвятар. Не паганьце зямлю прабывання вашага, бо кроў паганіць зямлю, і ніяк яна не можа быць ачышчана, як толькі праз кроў таго, хто праліў яе. Не паганьце зямлі, на якой будзеце жыць, бо я буду жыць з вамі, бо я Господ, які жыве сярод сыноў Ізраіля.